Бывайце гарэлыя горы, бывайце Кармель и Мирон. Мы вышли ў адкрытае мора, ды ў багне застаўся шарон. Медузы стогнуць і плачуць, і лезуць на борт корабля. З іх файнае будзе гаспача, няшчасная цуда зямля. Тут сіняе неба, і пальмы паўсюдна растуць. Хапае і песень, і хлеба, у душах то светла, то муць. Каўбасіць шарона і плюшчыць, бо добры ён сам для сябе. І з жабаю, што яго душыць, валтузіцца ў барацьбе. Нахапаць паболей, хоць грошыкаў, хоць лахманоў, сябе і суседаў няволю прадаць стары ёлуб гатоў. Не знаюць кахання шароны, не ўмеюць і ў шахі гуляць. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ять. Сюды я вярнуся не скора, я іншай зямлі чую стогн. Бывайце гарэлыя горы, лячыся нябога шарон.